Вітанкі, мои шановні. Добрай раніцы вам усім. Так, пераходзім пакуль што на гэтым тыдні зноўку на раніцу. Пакуль што ўсё складаецца. Так, праекты зачыняюцца, час вызваляецца. Карацей. Hinterlands. Будзем сёння працягваць, як заўсёды, у сераду. Будзем спрабаваць трымацца гэтага графіку. Па серадах рабіць стрымы менавіта па гэтай гульні. Так. Вось. Загрузаць. Нагадаю, што мы чакаем на паўночнае ззянне на мапе Уцешная даліна, дзе мы там захраслі пячоры. Мядзведзяў мы завалілі, дарэчы, на мінулым стрымы даволі багата ў нас атрымалася зрабіць. Так, што ў нас па вадзе? Крылеткі маецца, нават па ежы штосьці было, не было. Да ранку яшчэ паўночы. Халера цябе бярэ, ты паглядзі, як мы тут захраслі. Вантроба, аж чаму я з сабою цягаю вантробы? Навошта яны мне? Штосьці я не разумею. На штосьці я ўжо забыўся. А мне падаецца, што мы ж адзежу ўсю зрабілі сабе, правда? Так, вось боты ёсць, нагавіцы ёсць, шубы дзве ёсць, каптур ёсць, усё ёсць. Навошта мне вантробы з сабою? Каб адраматаваць штосьці? Нагавіцы. Чакай, такі выпадку, дзе скура? Крысіная скура маецца, вітанкі, олдскул. Рады цябе бачыць. Так, бачу лук, 37. Я вас не памятаю, ці мы рабілі новы лук. Бо мы апошні раз рабілі ж яго ў свірні, правда ж? Халера, я ўжо не памятаю, слухайце. Раз на тыдзень гуляць, гэта такое сабе. Адзначаў учора Дзень незалежнасці, я працаваў. Мне не было выходных. Ціртхі, вітаначкі, таксама рады цябе бачыць. Усім, хто выжыў. Яшчэ выжываем. Зараз узгадваю толькі, на чым мы скончылі, бо на мінулым тыдні багата падзей было. Я проста забыўся нават, што мы тут рабілі. Я памятаю, што мы чакаем сігнал, але ў якіх умовах забілі дзвюх мядзведзяў. Забілі лося. Усё гэта сохне, мядзвежыя скуры сохнуць у сядзібе, лось сохне у свірні. Так. Пытанне толькі ў тым, халера, я не памятаю, слухайце. План які быў на бягучы момант. Усё. Нам трэба дачакацца дня, і нам трэба заваліць пуму, бо інакш яна будзе нам перашкаджаць уначы базяцца па той прасторы, бо штосьці падказвае, што там менавіта будзе знаходзіцца недзе бункер каля яе. Бо мы мапу-то прайшлі ўсю, халера, нічога няма, вось недзе тут павінен быць бункер, вось тут пячора, пераходная сістэма пячор. Мы знаходзімся недзе вось тут, бо мы ў мінулы раз, памятаеце, мы прайшлі адсюль, дзе свірн, вось так, сюды, тут нам далі звездюлей, амаль падохлі, мы павярнуліся ў клуб, вось, і з клуба мы ўжо пайшлі сюды, на вежу, радыёвежу. І, адпаведна, што вось тут недзе павінен знаходзіцца. Мабыць, тут яшчэ ёсць такая верагоднасць, але малая. Ну, карацей. Так, добра, пакуль будзем чакаць. Трэба чакаць. Простое, што зараз сярэдзіна толькі ночы.
Такую ноч то магчыма і дайсці, слухайце. Толькі адзінае кепска, што гэтае... Кажу дайсці, і пры гэтым пры ўсім тут мінус 17, ну мінус 16 няхай. Я пакуль дапаўзу, яшчэ згублю ХП, а у нас яшчэ і гэтае... Чакайце, сфармулюю думкі свае, зберу ніякую купу. Так, усё. Тут теплая частка. Ужо плюс 16. Так, калі мы пойдзем, згубім ХП. Калі пачнецца якія паўночнае ззянне, будзе цяжкавата праз тое, што там будзе пума. То нам лепш дачакацца ранку. Халера, толькі бляхах калорыяў у нас ні, халера няма. Як яны хутка. Хутка сыходзяць ад нас гэтыя калорыі. У нас там кавалак ласінага мяса, я памятаю, каля радыё вежы маецца. Яшчэ можна будзе палутаць сабе мядзведзяў, якіх мы зарубалі тут. Прыгатаваць, каб вежа была таксама наверсе, а не бадзяцца туды і сюды паміж свірнам. Так, усё, раніца. Колькі там звонку. Бляха, вось гэта задачка у нас тут, слухайце, узнікла. Мінус 17, усе тыя самыя мінус 17. Вецер яшчэ нават маецца, гэта толькі мінус 1. Мне не падабаецца тое, што... Давай, падымайся. Падабаецца тое, што у нас багата лішняй вагі. А нам падымацца там па схіле даволі такім крутым. Это все не скинул. 17. 2,5 килограмма. Чому у нас 40,02? Мне падаецца, калі я правяраў мінулы раз, літаральна, вось калі мы прачнуліся, было 39. Добре, давай ризикнем, пойдем. Повязка ёсць, нема? Повязки нема нават. А мы ногу 100% себе зламаем. Сюды ходим. Повязка, давай. Так, болеспаталяльное было. Ёсць гарбата, добра. Шыпшыну. Ух, бляха, гэтыя зборы. Краху посветлела, гэта добра. Так, спачатку ўсё роўна нам трэба ісці да вежы, скінуць усё лішняе, бо у нас там і правады, і засцерагальнікі, і ўсё іншае. А ўжо потым трэба ісці збірацца да пумы. Рыхтавацца даваць ёй езды. Схил пачаўся. Няблага было б кошкі зрабіць, але для гэтага спатрэбіцца да халеры брухту. Усё, сталі. Дзе, блядь.
Давай толькі адзін раз, калі ласачка. Яна сабе падвярнула нагу зараз. Гэта простое, што надта вялікая надвага. 5 кілаграмаў. Так, няблага, пакуль што няблага ідзе. Так, зараз доходзім да вежы. Пакідаем там усё, з'ядаем мяса, п'ем. Потым нам трэба выйсці будзе вось залутаць мяса крыху. Вось, і пайсці ўсё ж такі ўпаляваць поле. Трэба яшчэ згадаць, куды мы падзелі новы лук. Я памятаю, што я яго збіраў. Хутчэй за ўсё, ён застаўся ў свірне. Пакуль што я так узгадываю. Можа, хтосьці з вас памятае, то нагадайце, калі ласачка, калі не, то не. Потым трэба будзе яшчэ заняцца рамонтам. У нас там спальнік, трэба пух гэтай курпіка. Так, і трэба ісці будзе на наступную лакацыю, каб там шукаць сігнал. Але, наколькі я памятаю, механіка такая, што калі ты заходзіш у лакацыю, вось зараз будзе, заходзіш у лакацыю, то бок і ў гэты дзень будзе паўночнае ззянне. Простое, што мы вось акурат гэтую і выконваем задачу. Так, мяса нема. Мясо мы з'ели. Атрымліваецца, так? Так, давай, скидаем пакуль што вот. Вось ён. Значыцца, мы его сюды прынеслі. Добра. Скидаем пакуль што вам трэба. Так, што мы яшчэ можам скінуць? Дрэўка пакуль што. Гэта, вядома, скінем. Так, нам там не спатрэбіцца вось гэты нож. Нам там... Не, вода спатрэбіцца. Вода нам патрэбная. Хаця можна здесь 2 літры зрабіць. Праўда, нам з сабой узяць толькі літр, недзе так вось. Так, скору гэтую так. Нас, дарэчы, яны якія? 88? Не, рамантаваць не трэба. Пакуль што. Так, наканечнік гэты таксама. Гэта мы скінем каля бочкі, дзе вогнішча. Гэтую лухту скінуць, каб яна знікла. Так, 3 паходнікі хай будуць. Слухайце, ну там, мабыць, усё. Это хай яшчэ будзе са мною. 36 зараз у мяне ў кішэні. Штосьці забагата, слухайце. Так, 3 кілаграмы тут. Вось гэтая колькасць выпаўнена, што... Давай так, пакуль што зробім. Вось так. Гарбата. Ці нам патрэбна яна ў такой колькасці? Давай вось так. Адзежа ўся ёсць. Па ежы ўвогуле нічога няма, трэба ісці лутацца. Вось гэта хай сюды. Лом. Лом. Адбівацца можна і сякеру, альбо ножоўкаю.
я вось так зрабіў бы. Зараз і гэта таксама б пакінуў. То бок возьмем з сабою гэтае і гэтае. Будзе дастаткова. Так, бляшанка хай будзе, спальнік. Бляха, я ведаю, што калі мы яго зараз пакінем, нейка халера ўзнікне. Трэба будзе хавацца. А калі будзем хавацца, то, адпаведна, мы не зможам нармалёва так адпачыць без гэтага спальніка. Таму хай будзе. Тут у нас што? 4 тканіны. 4 тканіны. Ці яна нам патрэбна зараз? Мабыць, не. Давай яе таксама скінемся. Усё. 30. Там я заважыў было 30. Нам хуценька трэба ісці лутаць мяса. Правда? Ну што, толькі гэтае пакінулі сохнуць, больш нічога няма. Больш нічога. Так, ну ў цяпле хадзім. Так, што у нас тут ёсць? Вось дзе кавалачак мяса. Слухайце, тое, што вецер зараз, гэта не вельмі добра. Але нам мяса патрэбнае. Як ты заўважылі, што з'явіліся гэтыя галінкі? Калі падыходзілі, там толькі мяса было. Ой, Альсевіч, вітанушкі. Як твае справы? Як твае пераклады? Гэты вецер безумоўна неўструмільна. Штосьці я не падумаў, трэба было скінуць абсалютна ўсе галінкі. Ты паглядзі. Ну, ось так. Трэба было скінуць усе гэтыя галінкі там. Праз тое, што, хутчэй за ўсё, мы не зможам распаліць вогнішча каля мядзведзя, але паспрабуем. Так, сядай. Размяшчаем гарбатку, зараз сабе зробім. Давай рэйшу. Якія паскудныя ўсё ж такі дастаеш, ты паходнікі, га? Вось так трэба кожны раз. Халера, бляха, 3 стрэлкі уніз паказваюць, то бок халадно, трындзец як. Гледзячы на тое, што... О, бачу. Гледзячы на тое, што і паходнік, і цёпла ад гарбаты. Усё роўна. Не працуе так, як трэба. Так. Гэта мы з яго скуру садралі. Нам бы яго разбіць на кого... Бляха, курцы, конечно. Зараз паглядзім, што можам зрабіць увогуле. Ці разрубаць на кавалкі, ці проста падрэзаць яго мяса. О, вецер сціх тупо. Давай пакуль так, гадзінку пакінем. Давай паглядзім, што ў цябе. Так, ты змерзла? 4 хвіліны, 2. Ну добра, давай паспрабуем.
гадзінка ёсць, гэтыя будуць гатовыя, добра. Так, ну і з сабой зацягнуць, пакуль яно там гатуецца. 2, 3, 4, 6, 8 дастаткова будзе. Крыху змерзнем, правда. Wonder if I can drop any of this gear. If I don't warm up soon. Так, гэтага мяса мне павінна хапіць даволі доўга, што каля яго мы тут скінем плушч. А ўсё астатняе трэба замесці. Туды, на базу, назовем гэта так. Так, ваўкоў мы тут пакрышылі ўсіх. Нам засталася толькі пума. Не, і там яшчэ былі воўкі, дарэчы. Бок і пума, і там пара ваўкоў. Оу. Глядзі, хто прыбег до нас. Рыкае. Незадаволены чымсьці. Так, добра, трэба яго запомніць, што ён тут бадзяецца, трэба яго сустрэць. Зараз адхіляемся, пакуль мы будзем там гатаваць усё. Полетели паскуды на змену на дворе. Лепшимся так зробить, как было надейно. Раз, палить. И главное зараз, как на дворе не изменилось на такое, коли мы не можем пайсці да пумы ўпаляваць яе. Ой, не тое. Схавай. Мы даем паліва. Так. Гэтая гатовая, добра. Ёсць адчуванне, што нам трэба будзе яшчэ і за палівом сходить, не? Один, не туди. Все. Должен. Не мерзни. Так. Зараз вип'ємо гарбатки гэтай ось медицинской. Хай себе и холодно, але лепш, чем ничего, будет отхиливаться девчина. Так, няблага. Там у нас приблизно на 4 годины, дай бог, нам на тое мясо нам достатково будет, что у нас мається. Так, все у нас складається.
Толькі зараз што ХП будзем адхільвацца з дапамогай арбаты гэтай беразуі. Цверткі, я б таксама гарбаткі бахнуў, я ўжо бахнуў. Мне ўжо добра. Я нават з гэтым, бляха, учора жонка прыгатавала так званую шарлотку. Але атрымаўся па сутнасці добры такі пірог мігдалевы з яблыкам і цынамонам. Ой, смачна. Карацей. Гэта калі што не дзеля таго, каб... О, бляха, трэба адрамантавацца. Не дзеля таго, каб вы зайздросцілі, каб сабе прыгатавалі тое самае. Спакусіць вас менавіта на гэтую дзейнасць. Так. Тут усё. Гатова. Трэба пачакаць. Так. Выбачаюся, хвілінку трэба ўзяць паўзы на працу. А трэцяя ночы бабку згатавала. Цверткі, ты што? Ты куды? А гэта як увогуле? Я абрала быць шчаслівай. Ну то я табе зайздрошчу, гэта вельмі добры шлях. У свой час я зрабіў тое самае. Так, па працы, дзякуй Богу, ніхто мяне не турбуе. Зараз я адскочу літаральна на пару секунд. Так, усё мы на месцы. Так, колькі гульнявога часу тут прайшло. Што пакуль палова гадзіны. Што па адчуваннях -6. Ага, я тут магу пачакаць, бо вогнішча ж дае добрае цепло. Так, выдатна. Усё можна гатаваць. Супер, так. Ну, вецер, бачыце, паскараецца у нас наверсе, то бок
Хутчэй за ўсё, штосьці ён надзьмуе нам. Містер Фінкер, вітаначкі, магнатыра рачаецца, дзякуй вялікі за яе. На жаль, я нагадваю, не працуе мод, блокуе яго паскудны Twitch. Twitch вінаваты ва ўсім. Разумееце, Twitch толькі ён. Так, это зніжаецца ГУ-21. Выдатна. Выдатна. Пакуль што гэта выглядае добра. Я адзіна хвалююся, ведаеце за што? За тое, што вось гэтая змена надвор'я, яна нам зашкодзіць пайсці на пункт упаляваць. Можа. Калі так, то... Як гэта непрыемна асэнсаваць усё. Так, ну гэтага нам хопіць упаляваць, правильно? Колькі у нас стрэлаў? 9. Выдатна, таксама хопіць. То бок мы па сутнасці гатовы. Нам усё, што трэба, гэта вось толькі каб надвор'е спрыяла. Вось каб яно затрымалася на вось такім узроўні. Разумееце? О, запаволілася. Вельмі добра. Так. І ведаеце, што? Баляха. Я б пайшоў зараз, вось, кажу шчыра, я б зараз пайшоў. Вось возьму зараз паходнікаў, нараблю сабе добрых. Падаецца, вось такім надвор'і трэба ісці. А не чакаць мяса. Мяса можна прыгатаваць нават у завіруху, калі гэта трэба. Так, 44 хвіліны, добра. Ух, якія цудоўныя яна дастае. Чмарэць. Вось гэта былі два апошнія. Проста неверагодныя. 42-53. 41-42. Усё. Так, я толькі зараз пакінуў паходнікі, якія мне не патрэбныя. Вось так вось. О, шыкоўна. Бяром, запальваем. Ідзем. Так, ВРВ, ой, вітаначкі, рады бачыць 100 гадоў. Штосьці даўно цябе не бачу, неяк засумаваў нават. Так, я на гэтым тыдні вольны гатовы стрыміць. Ну то цудоўна, цудоўна, ВРВ, калі так, то давай. У пятніцу з табой тады дамовімся на пакатушкі. Добра? Вось, і гэтае. А што ты думаеш наконт у чацвер пагуляць у Species Unknown? Roadcraft, добра. У чацвер, о той самай гадзіне, там будзе ўсе на месцы, Шаграйль. Вось, яшчэ можа быць 4. Магчыма, было б лепей дзеўчыну нейкую, правда? Для контенту, калі так ужо шчыра казаць, але ж я не ведаю нават каго запрашаць з дзяўчын. Штосьці мне нашыя стрымеркі беларускія, мне падаецца, яны ў нашу кампанію не вельмі ўваходзяць. Не моя гульня, ну добра. Добра. Бо калі што раптам, то я мог бы і набыць табе ў падарунак. Што там наконт дзеўчын? Заўтра увечары хацелі б пагуляць на 4 у гульню, калі памятаеш, на мінулым тыдні была Species Unknown. Ну, такі тыпу жахасцік, назовем яго менавіта так, тыпу жахасцік. Вось. Насамрэч не вельмі жахлівы пакуль што быў. Вось, але прыемная гульня, мне спадабалася. Мы гулялі усе на месцы. І вось нам 4-га не хапае. Я думаў, што лепш за ўсё было б запрасіць дзеўчыну. Вось там з Шаграйлем пастаянна тусуецца Фоксі. Вось яна падышла проста ідэальна. Бо менавіта гэтая эмоцыя, яна выдае гэтак далей. Ой, слухайце, я забыўся, у нас же там воўк быў.
Ну, добра. У нас асноўная зараз гэта пума. Вось, то бок, калі б хтосьці падобны, было б проста ідэальна, таму што Фоксі не можа. У іх там гэтае адключэнне праз бомбардзіроўкі бясконцыя. Яна просто зараз не можа стрыміць, а нармальна. Думаю, яна не будзе супраць рушніку. А, ну так, я ёй ўжо прапанаваў. Яна адмовілася адразу. Праз гэтую халеру. Дзе пума? Яна ж тут была. Мы ж каля яе бадзяемся. Запалками распаливает. Ты что, шаленая? Какие запалки? Так. Мы ходим на мосток. Бляха, трэба хутчэй апаць ПК, хочу ўсё ж паспрабаваць пастрыміць. А што ў тебе за ПК зараз? Распавядзі. Вось памятаеце, уначы мы дайшлі да гэтага моста і пума равела. А зараз маўчыць. Да ёб твою мать, ну ты паглядзі на гэта, мы тут былі. Я ўпэўнены, што мы тут былі, яна равела. Раула. Так, чакай, глядзі, што робіцца. А, 15-й стрым запар. Дзякуй, дзякуй. Ціртхі не так даўно 25-й стрым там запосціла. Ну от працоўны гульні да 15-го года цягне АБС кладзе ЦП. Ну, калі працоўны, то выбачаюся. Там і, мабыць, і відэа нема. Там будаванае будзе. У мацярынку. Слухайце, ну гэта нейкая падстава. Не ў сэнсе таго, што падстава, каб штосьці рабіць. Не. Тут літаральна падставілі мяне з гэтую пумаю, то бок 2 дні таму. Давайте так, дзень таму, бо гэта было мінулай ноччу. Пума была. Раула тут што шалёная. І вось табе зараз яе нема. Халера. Ну што, нічога не застаецца, трэба ісці ваўка біць таго самотнага. Мабыць, ён апошні, хто застаўся. Трусы мяне не будуць чапаць, вядома, уначы нават. Звычайна, вось пума нараджалася вось недзе тут, вось каля гэтых каменьчыкаў, лічы, так. Горы гэтыя. А зараз яна маўчыць. Так, змена. Як твоя праца? Няма шалёных аўстралійцаў? З'явіліся. З наступнага тыдня пачнецца. Аўстралія гэта будзе цяжкавата насамрэч. Дзякуй Богу толькі, што яны пакуль што арыентуюцца на то, каб рабіць гэтыя розныя міты рана, па маім часе там недзе а 6 раніцы, а 7, мабыць, а 5 раніцы, але ўсё роўна гэта паўплывае на ўвесь астатні дзень. Я не люблю такое. Я лепш даўжэй пасплю і пазней лягу, чым раней устану. Бо гэта насамрэч псуе мой лад жыцця.
Вось, але. Спадзяюся, што гэта не на доўгі час. Вось, па ўсім астатнім проста цудоўна. Гэтыя два праекты, якія лічу ўжо былі. Вось, яны вельмі цудоўна зачыняюцца. Канадскі праект, там ужо на фінальнай стадыі завяршаем. Швайцарскі таксама добра вельмі, там нават адзнака выдатная нам дасталася па выніках нашай працы. Я вельмі задаволены гэтым, таму што нейкія хваляванні былі пасля таго, як з амерыканцамі не ўдалося. Я не памятаю, распавядаў ці не распавядаў табе пра іх, пра амерыканцаў. О, бадзяецца. Казліна гэтая блахастая. Трэба толькі выйсці з-за дрэваў. Хвіліначку, цёрткі, я зараз упалю вось гэтую ваўчыну. Бо трэба быць акуратней. Ён мяне, вядома, не раздзярэ на шматкі, але... Куды ты пайшоў? Поспудь. Які камень, блядь? Што ты робіш, дзяўчына? Нахер. Ну што, вяртаемся да цёплага месца, ставім нашае мяса, ставім ваду. Вось, чакаем ночы. Пума няма. На вялікі мой жаль, пума няма. Мне гэта вельмі не падабаецца. Гэта вельмі падазроўна выглядае. Кажу, учора у гульнявым сэнсе. У сэнсе гульні, што учора ноч яна была, яна раўла. Нам воўк даў аддых, і мы збеглі адтуль, ледзь ногі панеслі. А сёння прайшоў дзень, яе няма. Дзіўна. Я такой механікі яшчэ не сустракаў тут, каб проста знікла жывёла нейкая. Так, ты не ведаеш, у нас у Беларусі прадаюць гатовыя зборкі ПК відэа за мяжой, ёсць такая паслуга для тых, хто каго рукі са сракі? Так, вядома, што ёсць. Я калісьці працаваў у магазине гэтым, ну, чакаю, краме «Пятый элемент». Ну, вядома, што даўно гадоў, колькі прайшло ўжо, амаль 20. Вось, тым не менш. І менавіта там яны прадавалі забраныя ПК. Плюс я памятаю, што ж была асобна у нас некалі кампанія, старая NTT называлася, яна таксама гэтым займалася. І штосьці такое павінна быць. Снайпер? Не снайпер. Бачыш, трэба прызвычаецца, бо у бок я стрэліў гэтаму ваўку, а трэба было ў галаву. Так, я таксама не памятаю, бо ў мяне зараз праца дынамічная дастаткова. Карацей, што там было з гэтымі, амерыканцамі? Там хто былі, чакай, з якога узбярэжжа? З усходняга. Гэта прыгатаванае. За-за не пайшло, таму што там свае асаблівыя былі адносіны стаўлены да нас. Вось. А ў нас да іх адпаведна. Ну, карацей, не пайшла праца. Так, лонг дары дагэтуль актыўна развіваць. Здаецца, я глядзела стрымы па гульнішча ў школе. Лонг дарк выйшла ў 14 годзе. Таму магчыма. То бок 11 год таму. Так, давай закінем паліва. Нормас у нас, слухайце, назбіралася. Прыгатаваны? Так, добра. Попіць вады. І все. Так. Дарэчы, так, Лепус же ж займаецца зборкай адзіна, што не ў Беларусі. Трэба адзначыць, ён не жывеш у Вільні. Можа, ён проста падкажа, што сабраць і як сабраць. Так.
Давай гэта пакуль што паразбіраем. Да рэчы, пра гульню забыўся ціртхі. Трэба адзначыць, што гульня з 14-го году. У яе ёсць 5 сюжэтных місіяў, глаў, але 5-та яшчэ ў працэсе. Таму так, абнаўленні робляцца, але насамрэч павольна, таму што яны працуюць у асноўным над другой часткой. Другая частка будзе з каапам. Вось такія справы. Так, глядзіце, у нас вечар, і нам бы... Ведаеце, што было б вельмі добра? Зрабіць стрэлкі, закалённыя ў вагні. І пайсці упаляваць курпікаў, якія ж знаходзяцца менавіта тут, непадалёк. Вось што я зараз зраблю. 6 стрэлак зрабіць. І пайсці упаляваць. Так, дзе пер'я? Вось яно пер'я. Так, якія ж алгарытмы вугла раўняныя сталі? Хацела знайсці інфармацыю, але выдала 3 старонкі. Крам па ключавых словах. Усё, я думаю, у сэнсе вугла, пошук і ўсё такое. Калі я ўжо сам даўно карыстаюся GPT. Чатам. А ў Беларусі проста чат GPT недасяжны, наколькі я памятаю. Не, ну вы бачыце, толькі сабраўся на паляванне схадзіць, яно на табе. Так, 22 хвіліны. — 44, калі 6 будзем рабіць. Ну то давай. Рэчы не засталося ніводна, нічога страшного. Так, ну тое, што перад ноччу у нас завіруха зноўку, гэта нядобра. Сігнал зусім. Яно сапсуе нам па сутнасці. Вось гэта можна папілаваць, дарэчы, каб металабрухт быў. Зрабіць сабе нейкія... Ага, кошкі зрабіць, але ж тут няма гэтага. Ай, як яго завецца? Варштат. Ну што мы тут можам зараз рабіць? 36%. Хай будзе. Жаль, адрамантаваць нельга, тканіны не хапае. 5 гэтых трэба пер'яў. Нічога, ні першага, ні другога няма. Так, так. І зрабіць няма чаго, і гэтага няма, карацей, былі б скуры у нас, то можна было б скуру сабраць, так, і халера няма. Так, чакай, што у нас за плюсік гарыць тут? Толькі сытасць. Пойдем гарбаткі сабе напарым. Так. Не люблю каап. Чаму? Як гэта ты не любіш каап? Ты што? Покласти. Мне как падаецца наадварот, каап гэта добра. Яшчэ адна нагода сустрэцца з сябрамі, добра так пагуляць. До закіпання 9 хвілін. І ось так, добра. О, боже, я вже спожався. Так, 42 хвилини. О, давай літрика. 31, 21, усе чудово. Так.
Паўночнае ззянне. Чуеце? А я чую. Просто выдатна. Так, усё. Хадзім. Кавы, на жаль, нема. Кавы, на жаль, нема. Але. Что мы можем разместить? Приготовать, давай рейшу. Все, потом придем. Блять, ветер. Да ты жартуешь. Ну только вышел же ж. Ну только ж вышел. Так, потестила розные пошуковые системы, серьезно думаю на Bing перейти. Одна беда, Opera, видать, можно погружение на Microsoft не дозволяє визначити его основным пошуковиком. Может быть такое. Беда, что мои сябры так само не любят, как все играем у одиночцы, а потом мерковым вживую. Ну, дивновато для меня такое. Холера, ну як нам не пощастило? З гэтым надвор'ем, слухайте, где бункер? Я был упевнений, что ён тут будет. Не, ну мы максимум дойдем до того ж моста и повернемся тогда. Калі ён не ў гэтай прасторы, то бок ён атрымліваецца недзе там, каля самалёту. Так, ну гэта не ёсць добра. Бо гэта адзінае застаецца ў нас той кут левы. Твой левый кут. Каля сядзібы трэба прайсці, мне падаецца, яшчэ. Так, ну недзе ж тут мост ужо, правда? Может, зусім побач з ім. Пакуль што тэмпература ў нас трымаецца, гэта вельмі добра адчуваць. Чекай. Так, вось ён пераход. Так, туды у нас гэта пячора. Так, бля. Так, чекай. Голова, думай. Каля сядзібы тады. Трэба ісці ў сядзібу. Трэба ісці ў сядзібу, інакш не атрымаецца. Ну, добра, што пумы нема. Давайте так, шчыра. Так, што у нас тут з гарою? Мы тут сходзіць. Так, можем, але адзінае, што трэба, мне падаецца, на кукішках.
становится холоднее, бачу, и холоднее. Школата будет зараз шукать. Я вось зараз, ведаеце, бадзяюся і ўзгадаў, што ой, вельмі даўно, вельмі даўно, недзе вось там, у той частцы мапы. Нешта там пра бункер такі памятаю. Не спадзяюся тое, што мне там як кропка выглядае гэта камель. Штосьці больш драпежнае. Так, браузер ад Microsoft, як там гэта жартавы з навінамі маю. Microsoft Edge імператор адброкся. Jesus, it's cold. Ну так, яны ж Edge не падтрымліваюць вельмі даўно. Вельмі даўно. Ідзем, дзяўчына, не спыняйся. Шкада, што ў нас кавы няма. Зараз бы нам вельмі дапамагла б прабадзяцца тут паўночы. Так, зараз у гэты хлеў мы забяжым, саграемся крыху. Краце, вось штосьці ўзгадваю, вось там, вось я зараз паказваю, вось туды па цэнтру. Недзе там быў бункер, штось такое у галаве маёй падказваю, што, мабыць, штосьці там было такое. Шкада толькі, што вось на гэтай прасторы вадзяюцца ваўкі, якіх мы не зачышчалі. Так, пакуль мы будзем... О, добра. Тут пастаімо. Палутаем гэтыя паходнікі. Саграемся крыху. Адзіна ў маджонг часта онлайн рубімся ў спаборніцкай гульні. Цікава. Цікавыя у вас, бляха, сябры. Так, не паходнікі нам патрэбны. Ну што, чакаем, пакуль дзяўчына наша крыху сагрэецца. Так. Тканіны няма. Ці мы можам тут што-небудзь разадраць на тканіну? Тут нічога не было такого. Ну, бочка ёсць. То можна і распаліць было б. Так. Гэта пусты, з яго нічога не ўзяць. Тут вядома, мы ўжо даўно ўсё залуталі. Так, добра, амаль што аднавілі ўсе. Аж бляха, гэты бункер проста засада. Мы, калі што, зараз ужо вось з дапамогай рацыі гэтай мы
даследавалі 2/3 мапы. І вось гэта трэба так не пашанцаваць, каб бункер павінен быў быць у апошняй гэтай траціне. Ачмурайце. Ну што, амаль што аднавілася. Пайшлі. Прыгажосць. Смяротная прыгажосць, як я сабе думаю тут. О! Гэта што зараз адбылося? Мы там былі. Мы ідзем зараз да радыёвежы. Бачыце? Глядзіце, во, радыёвежа, мы ж з яе выйшлі і пайшлі. І куды нас пасылае? Гэта як называецца? Алло, гульня. Мы ж толькі што тут былі. Мы ж бадзяліся тут. І сігналу не было. Ачмурэць. І паглядзі на гэтыя глюкі. Стоп, я не тое. Блядь, яна упала ўлева, мне трэба, каб яна з правага боку была. Я не той бок іду, божых, на які дурань. Ой. Праябал ХП просто зараз, лічу. Я ўсё працадзіла, правіла не проста яго, але ж мы не раз у месяц сустракаемся, час вольны ва ўсіх маецца, так? Але вось фізічна ў клуб Маджонга выбрацца разам не ўдаецца. Толькі зараз заўважаў, што беларускі пераклад. А, у гульні маеш на ўвазе? У лонгдарку, так. О, памятаеце, гэта медведь ляжыць, вось чорны такі. Давай, не спыняйся, дзяўчына, ты што? Трэба ісці. О, глядзіце, я быў правы, ўсё ж такі ў тым баку. Сапраўды ў мяне гэты ўспамін у галаве падняўся праўдзівы. Я лічу, што трэба падбегчы. Бо у нас цяпла небагата. Паходнік мы не запалім, на жаль. З такім ветрам. Недзе тут.
Я сподіваюся, ніяких драпежників тут не бадяється, поки ми тут. Недзе тут. Вось каля гэтага каменьчыка, мабыць, за ім. Так, 6 здоров'я маецца, добра. А, во, пагорачак. Бачыце, гэта сумёт. Ёсць. Всё, скотчем, греемся. Так, я памятаю, што мне у ліхтара не так багата было паліва, але гэта не важна ўжо. Стос папера, скрынкі. This stuff will come in handy. Гэта нам на тканіну пойдзе. Водицы себе взять, вядома. И что тут у нас? We ran power to Rudiger's machine for the first time yesterday. It was nothing like what they predicted, even at half energy. I still have no idea what the endgame for all of this will be. The whole project. And I'm seeing now that few of the men building it do either. It's all over their faces. All this time underground isn't helping their morale, but I'm confident our fragile truce will hold until we're finished. We worked hard to make it this far after what happened to Team 3. But afterwards? Impossible to say. Цікавая справаздача. Паводле ей в этой справаздаче нічого не зрозуміло. Що сталося з командою 3? Что за эксперименты, все такое. Так, тканина, подушки. 2 скрині, добре. Хотя я ось не пам'ятаю, ці можна тут заставатися. Бункер покуль до ранку. Так, стоп. Стоп. Я покинул ліхтар там. Зрозумів. Щось я зовсім не подумав. Ось так акуратно. Проходить все. Session 12, Project Medical Officer interviewing Patient 7. Back to the third instance. Find the bridge between them. Trying to. Okay. It starts the same as every other time. A dark room. Square. I feel the wall behind me, and I can barely make out the walls to the right and left. Smooth, like steel or glass. I can't see the wall opposite me. It's too dim. I walk forward, and that's when I notice it. Every time. The pit. Just a
hole in the floor. It's funny, the floor seems to slope a little bit as it reaches the edge. But the floor is made of bricks. Bricks that start to bend, best I can tell. And the end? The last image you can remember? That's when it shows up. What shows up? Can you describe it? From across the pit, where the other wall should be, something darker than everything around it, sort of floating. It moves to the edge of the hole. No face, just a moving shape. A shadow. Is it me? My face? God damn it. Man, that's when I wake up. Every damn time. Это что, сессии с психологом неким? Так, короче, заговорили про Маджонг, вирішила чекнути Reddit. Mahjong and Yakuza pissed me off so much. I bought 3 books about the game and learned it and how I play ranked Mahjong in Riichi City. Дорога реча на механіці Mahjong everyday. Это все, на жаль, это все мимо мяне, потому что я не захапляюся Mahjongом. Гэта для мяне нібы. Короче, а гэта кудись треба тут утркацца, не, мабыць, не. Якось тут высці. Всякі выпадак вынесу. Гэта Mahjong для мяне гэта, як ведаеш, офісная гульня. Донная скрыня. Так, ну што мы тут? Настомленая жорстка. Як у нас пайшло ў залік тое, што мы знайшлі? Павіннае было. Так, у нас ёсць і Pleasant Valley, добра. Гэта на Бледнай бухце павінна быць, а гэта ціхая рэчка. Бухту мы не луталі, рэчку таксама мы не луталі. Так, ну што, у такім выпадку прапаную ісці, вяртаемся ў сядзібу. Ці можа мы прабяжым яшчэ? Давай яшчэ з паходнікам прабяжым па кутках. Бо часам нейкія дробязі яны вось так вот хаваюцца. Але гэтыя дробязі часам зусім не дробязныя. Тут усё пуста, гэтыя арганайзеры таксама пустыя. Так, прибиральня. Самая пустая, на стенах. На стенах рушник только. О, до речі, можна тканину собрать. А з іншого боку, навошта? Зараз заходим. Усё, значит, сходим. Так, идем у сядзібу. Там было мясо, там была вода. Калі што, адпачываем. І раніцаю рушым. Так, адразу задзьмула. Нават магчымасці не дало ніякай пахадзіць тут з паходнікам. Раніцай рушам, трэба будзе вызначыць толькі куды, ці на ціхую раку, ці на бухту. Так, граў у Якудзу. Не гуляўся. Так, рэчы Mahjong, як кітайскі покер, а не пасіянс з яго тайлами, калі што. Я ведаю, што японцы часам гуляюць. Не часам, а часта гуляюць. Гэта ж амаль што ў кожным гэтым фільме, дзе ёсць Якудза, яны толькі ў гэта і гуляюцца.
Так, у нас до холери грузу, тому... Так, слухайте, а то, что мы зараз ідем у сядзібу, гэта добра. У сядзібе знаходзіцца скура оленевая. І мы можам адрамантаваць сабе нагавіцы. Хаця б. Вось. І... Чулі? Ага. Гэта по нашу душу. Вось ён. Козлина. І калі што... Мы яго не адпудзім. Ён можа нас атакаваць у любы момант. Ён жа зараз пад уздзеяннем гэтай вось зяння. Паўзе. Не адстае, але і не набліжаецца пакуль што. Гранады ніякай няма. Як мы там... Ось я пра гэта і казаў. I need to find some place to escape this cold. Сука. I'd lay down right here if I thought I'd ever wake up again. Добре, крик пройшов. I've never felt so cold in my life. Так. Расцяжэнне боль толькі ў нас засталася. Няма чым пакуль спатоліць гэтую боль. Сукі, нарадзіліся, вось разумееце, мы калі учора ў гульнёвым сэнсе завалілі мядзведзя, тут нікога не было. І ось яны сёння нарадзіліся тут. Паскуды, бляха. Одну стралу толькі згубілі, но... Не, ён, мабыць, і не памрэ. Стрелку згубілі. Трэба будзе падумаць, наканечнікаў зрабіць сабе яшчэ. Бо мы ўжо стрэлак пагублялі. Лічы палову. Сёння каля сядзібы. Нікога няма побач. Выдатна. Все можна схаваць у такім выпадку. Зараз будзем сабе. Хаця болей яна ідзе. Болей яна ідзе, калі мы паспім. О, усе на месцы. Вітанышкі, зноў гэтыя ваўкі жудасныя. Так. Што зробіш, калі? У нас задача такая. Бадзяцца падчас паўночнага ззяння. Так, можа у нас, дарэчы, маецца проста гляджана. О! Давай, пігулкі. Пігулкі, гэта добра.
Усё, так. Давайте гэта будем потым разбирать, зараз пойдем спать. У нас... ХП нема, трэба обновлять. Весну нема, трэба спать. Аккурат таки ўсё. Так, мы як? Выглядаем добра. Давай 8 годинок. Так, я тое часам людзі сур'ёз думаюць, што гаворка пра знайдзі пару. А, ну так, я разумею, пра што тут правілы гульні. Так, усё. Адпачылі. ХП нават аднавілася, гэта вельмі добра. Просто вельмі добра. Так, мяса тут нема. Што у нас, дарэчы, па адзежы? Што гэтая ваўчына нам сапсавала? Рукавіцы. Трэба будзе трусіную скору ўзяць. Нагавіцы. Крыху гэтага. Это добра. Вось гэту трэба рамантаваць 24, бачыце? Падкладку яна нам. Жывёла гэтая. Пагрызла. Нічога. Так, давай збіраемся. Нам трэба ўзяць скуру аленя. 16. Гэта б усё перарабіць адразу на дрэўцам. Але нічога, так, раз, два. І гэтае сюды. Усё. А можа, аленья скора ёсць у падмурку? Трэба паглядзець. Так, нема. Значыцца, гэтае скідаем сюды. Давай возьмем з сабою хаця б адно. Вось так вось лепш будзе. Крыху перла. Тут пуста. Мы высмакталі гэтую лакацыю. У нас тут аленяў няма. Яны, мабыць, толькі ў свірне засталіся. Маецца на увазе аленья скура. Так, па сутнасці мы гатовыя. Так, сытыя? Не, не сытыя. Але там наверсе, калі мы падымемся, там будзе ўсё. Так, што ў нас па вазе? 33. 33, гэта з сабой цягнем, пытанняў няма. Вось гэтае скідаем. Гэтае смецце трэба. Давай сюды. Готово. Так. Одну і ўзялі, каб калі што распаліцца. Не падабаецца мне гэты грукат, які зараз чуем усе. Так, бляшанка гэта добра, але ж 17%. Тут у нас што? Няблага, трэба курпікаў паляваць. Паходнікаў дастаткова, гэта праз іх у мяне блізка да надвагі. Усё. Мы вяртаемся на вежу. Зараз. Бля, і ў твар дзьмой, ну ты паглядзі на гэтае паскудства. Нам трэба на вежу, бо там засталося мяса, там засталося шмат чаго. І наш раштунак. Усё гэта бяром і вырашаем, ці мы ідзем на бухту, ці мы ідзем на рэчку. Я на рэчцы, на гэтай мапе не быў 100 год. Чаго б мне такога з'есці, чаго б мне такога... А бабка дзе? Ціртхе, а дзе ж бабка? Ты ж толькі ночы гатавала яе. Ці ты рабіла толькі на сябе, на адзін раз? А бабка ўсё, зразумела. Зразумела. Так,
зараз мы вось у гэты вось хлеў нырнем і крыху сагрэемся. Добра, ветер сціх крышачку. Стоп. Так, у нас яшчэ ласіная скура тут маецца, памятаеце, у свірні. У свірні ляжыць ласіная скура, з яе, вядома, зрабіць заплечніка было проста вах. Проста вах. Але яна пакуль што не высохла. Яшчэ доўга даволі. Тыдзень, мабыць, пройдзе, пакуль яна высохне. Так, глядзім на свет. Мы вось тут знаходзімся. Попельны каньён, чорны камень. Дарэчы, у нас тут вось гэта бухта, яна недалёка. Так, чакай. А, бухта. Вось глядзіце, нам сюды трэба і вось сюды ажно трэба. То бок, тут праз Мілтан ісці ўсе справы. Гэта даволі доўга. То бок, мы ідзем зараз у бледную бухту. Гэта 100%. Я вось толькі не памятаю. Цясніна. Праз цясніну. Мы ва ўцешную даліну прыйшлі праз загадкавае возера, праз Дэгрэс. А я не памятаю, ўцешная даліна, ці мае сувязь з... Хвіліначку, дайце мне з цяснінаю. Хоць ты забі, не памятаю. Так. Загадкавае возера. Ой, ўцешная даліна. Сюды адчыняем мапу, якая ў мяне есть тут. Тыпу шпаргалкі. Куды яна выводзіць? Да Ваўчыны гары. Узбярэжная шаша. І ўсё. І ўсё. Доўгі паварот. Мне падаецца, гэта на Мілтан была. Перарваная там сцежка такая, так. Трэба вяртацца на загадкавае возера. Вось. І адтуль ужо ісці адну патэль. Што? Церцья, скажы, што ў цябе патэльня там, не ведаю, 22 сантыметра, то бок маленькая. Далі ўсё роўна, слухай, 22 сантыметра, гэта на аднаго чалавека багата. Глядзі, у мяне ёсць форма, гэта не парцалянавая, ну, карацей, гліняная, у якой я звычайна сабе гатую бабку. І форма гэта як патэльня на 28 сантыметраў. Ну, вялікая. Ты малады арганізм на дыеце. Всё, пытання больш не маю. Але ж ты прышпільная. Так, хадзем, нам гару трэба. Все равно мы вяртаемся тым самым шляхом, якім сюды трапілі, так што гара, а потым... Ух! Ты толькі паглядзі на гэта, боже ж мой, якое надвор'е цудоўнае. Мароз і сонца, га? Хадзем. Толькі я без павязак, дарэчы. Я павязкі выкарыстаў усе. Зараз засынаю над беларускія народныя казкі з канала Жгамонта. У такім ашмарэнні з большасці казак унікальная халера. Вывучыла тую, дзе Пётр і Паўло і Езус бабуліну сарочку кралі. Жгамонта? Я ведаю, што падарожжа з Жгамонтам канал. А што за канал, дзе казкі ён там чытае? Пацешная. Я не памятаю такую, не узгадаю. Так, надвор'е добрае. Мабыць, мы проста рушым адразу ўперад. Без зупынку дзе-небудзь. Смецце толькі вось пазбіраем сваё.
О, до речі. А чому нам на тросі не підняться? Не підняться, тому що високі, а у нас стаміни ніякої нема. Або ввогуле поспать би добре дзе-небудзь. Але, мабыць, мы гэта ўжо зробім, калі дойдзем да возера. Ці на ГЭС, ці на возеры дзе-небудзь там. Ой, все равно я переживаю, что яна зараз себе ногу подверне где-нибудь. О, выдатно, слухайте, мы поднялись сюда без этого, без проблем. Абцаса я не зняла, мабуть. Так, минут этот читаю каски на своем же канале. Смотрят на гравічную экспедицию. То бок недзе там на канале сярод гэтых падарожжаў ёсць і каски. Добра. Дакладна. Дзякуй вялікі. Не ведаў. Неякі я на яго падпісаны гады 2 ці колькі ўжо. Халерна даў, я ўжо не памятаю, халерна даўно. Ось, але не памятаю, калі ён там выкладаў каскі. О, дзяўчыне халадно. Так. Я лічу, што тут збірацца нам не варта. Нам лепш ісці надвор'е, то выдатнае. Лепш такім надвор'ем пераход і зрабіць. Мне падаецца, гэта не простае супадзенне. Гэта просто такі, ведаеце, намёк. Тыпу, валі адсюль, пакуль маеш магчымасць, то заўтра будзе завіруха на тыдзень. Нам жа ўсё роўна яшчэ праходзіць да халеры мапы. Ну. 3,85 один покинем. Так, все, збираемся. Зараз возьмем все необходное. Забираем. Все, так. Чекай, нам трэба адрамантавацца. Правда, ось у нас скура была трусіная, вось гэта і зробім. Зараз 25 хвілінак. Паляцелі. Год, паўгады таму. Такі прыемны гуд нотыфікацыя ціў. Маеш на ўвазе тое, калі паведамленне адсылаеш. Так, усё. Я амаль што гатовы. Так. Гэта добра, што падабаецца. Так, глядзімо, што ў нас тут маецца, што мы можам пакінуць. Чакай, гэта хай тут сушыцца. Па гэтых дзве цягнемся, запалкі, вядома, цягнем з сабой. Крыху тут ёсць гарбаты пагрэцца. Тут, вядома, нічога лішняга няма. У нас одежда 16 амаль што кілаграмаў, аж мурэць. Так, ну вось гэта у нас асноўная, правда ж? 20 кілаграмаў інструменты важаць у нас усе. Так, вось гэта збіраем на галінцы. У нас паходнікаў да халеры там кілаграма 3 атрымліваецца.
Між іншим, Жгамот няблага так збірае народу на апошніх відэа. Я не сачу, дарэчы, за праглядамі, але я ведаю, напрыклад, што гэты чалік, ён такі, яму, скажам, не вельмі лёгка. Яго там прыціскаюць добра ў Беларусі. І нават там калісьці, я памятаю, не так даўно, дарэчы, нейкія прапагандысты. Так, трэба, дарэчы, вось гэтыя факелы. Ой, выручаюся, сігнальныя вагні вось гэтыя паскінуць. Так. Штось яшчэ ёсць? Лішняе. Па сутнасці няма. Так, і тут у мяне штосьці ёсць? Ёсць. Інвентар пакуль што перакінем. Ой, то бок яму цяжкавата пакуль што. Вельмі за гэта крыўдна. Але змагаецца. Чалавек змагаецца, як можа. Все, скидаем, пайшлі. Ідзем ва ўцешную даліну, а адтуль у шчыліну гэтую. Пераходная локацыя якая. Это недалёка будзе ад нас. Мы акурат выйдзем праз грэс, павернем налево адтуль. То бок агулам можам увогуле зараз дайсці да гэтай шчыліны, бо там на доле пячора ёсць, і ў ёй пераначаваць, калі ўсё добра складзецца. Калі не, нічога страшнага. Мы на грэс можам пераначаваць. Так, я здзіўлена, што ён увогуле ў Беларусі працягвае працаваць. Была упэўненая, што ён з'ехаў. Ну, бачыш, не, я не думаю, што ён з'едзе. Не думаю, бо чалавек вельмі сталага ўзросту. Вось. І пры гэтым пры ўсім, наколькі бачна па ягоных паводзінах, так бы можна дапусціць, што ён ідэйна трымаецца за Беларусь. Вельмі моцна. Што ён акурат такі, як Статкевіч, вось яны абодва у гэтым падобныя, што штосьці добрае для Беларусі можна зрабіць толькі з Беларусі. Вось так. Усё астатняе гэта будзе тое, што як робіцца з астатнімі. Вось. Нейкі вецер пачынаецца, але гэта нічога. Гэта не страшна. Вохкаюць. Добра было б іх паліваць, але пакуль што... Пакуль што можна іх прайсці. Можа, адрамантуемся. Можна ў бухце, дарэчы, адрамантавацца. А ты бачыў новы канал, на пачатку было слова. Так, ведаю яго. Недушны мовазнаўчы контент, больш навукова-папулярны, з мемасікамі, не лекцыямі, пацешны хлопец. З каментарамі не блага байціць. Ты павялася, малайчына. Не, я яго падтрымліваю. Падтрымліваю. Там і вожак бадзяецца на гэтым канале таксама. Так, дзе тут гэтае дрэва? Ось ён ляжыць, значыць, ось тут можна прайсці. Ведаю. Мне падаецца, ён мне трапіўся ў рэкамендацыі, калі выпусціў другое відэа. Я нават яго рэпосціў на свой канал сюды на Ютубе. Ягоныя некаторыя ролікі, ці адно, ці два, уже не ўзгадаю.
Так, калі мы пойдзем на бухту, зараз трэба падумаць, як бы гэта зрабіць, каб мы былі адпачыўшы і здольныя ўначы бадзяцца. Бо ў першую ж ноч будзе паўночнае ззянне. То бок нам лепш за ўсё будзе прайсці туды If I раніцаю. can drop any of this gear. Так, не тое. Я не бачу, як заўсёды. Ідзем, так. Ліхтар уже трэба будзе запраўляць неяк, знайсці гэтае паліва для ліхтароў. Раніцу зайсці на лакацыю, прайсці ў сховішча адпаведна. Бо там у нас ёсць два сховішча, одно на доле, другое на вяршыні. Там вугаль не рэснуўся. На жаль, не. Так, ці тут была скура оленя? Так, была, мабыць, але мы її забрали сабе, зразумеў. Добре, вугаль. Ще. Шикоўна. Гэта мне трэба. Вось гэты вугаль мне патрэбны быў. Так, добре, ходім нам ще по ГЕС бадяться. Man, this pack is getting kind of heavy. Зараз тихо сяпай дойдем до ГЕС. И, мабуть, что? Мы ее пройдем по факте. Мы поспеем. Мы поспеем ее пройти, коли что мы заночуем унизе. Не унизе, на версии. Бо у нас все ж таки будем... блядь, так само... гублять час. Бо мы там покуль спустимся с горы по тросе, мы згубим себе стаміну гэтую. Что не вельмі добра. Калі ранкам прачнемся, у бухту трапім, гэта все будзе даволі хутка. Але я про тое, што нам трэба будзе і сховішча заняць. І так, дайце вот згадаць, дзе ж там могло быць бункер той на той мапе. Ці ён унізе, ці ён на версіі, штосьці мне падказвае, што я не памятаю. Пришпильно было б за сёння два бункера адчыніць, правда? Мы згубілі два стрымы на Утешную долину, каб там бункер адзін знайсці. А за сёння вось зрабілі два. Кампенсацыя так званая.
А, до речі, Цютхі, який ролик тобі сподобався більше у грі на початку було слово? Лол, зараз довідалася, що собака отримала додатковий сніданок. Глядів настільки сумними очима на своячку, що тоді подумали, покормить забава. Я ведаю, ти развод. У мене зараз два коти. Ось, але у дитинстві було дві собаки, тому я ведаю, про що розмова. Так, я на дві не йдіть мені. Гау-гау. Та давай. А? Давай, раз на раз, ну. Просто у вока. Так, слухайте, температура покуль что дозволяет. Давайте-ка я сберу весь тут рогоз. Мы все равно будем отпочивать уже там. Ці на гест, ці на... Это як його... Переходной локации. А рогоз нам не пошкодить, правда ж? И он один и тут, правда ж был? Реснулся насамрэч. Такую что? Значит, нам никто не перешкодит. Кости лётая. Так, про лаянку я шмат. Чекай. Я шмат лаюся в житті, тому давно подумала. Списывал в интернете, я не думала, что обсценная лексика в русском настолько соковитая и полная тварь. Так, мне так само подобається эта лаянка белорусская. Не в сенсі того, что яна нейкая там надто моцная, але па сутнасці яна вельмі арганічная да жыцця. Бо мае сваякі назаўсёды лаяліся толькі праклёнамі. Я не памятаю, як хтось там казаў мне, што такое як звычайная лаянка, типу салдацкая, расійская. Што вось ёсць слова, якое просто абразлівае. Так? Не, заўсёды гэта было цікава. Але хтосьці чакай, гэта быў не Ілля з гэтага каналу, так? Гэта быў нехта іншы. О, Вінцук Вячорка. Ён таксама выкладаў у інсце пра лаянку, і мне вельмі спадабалася, што ён узгадаў такое. Я памятаю, што ў вёсцы нашай таксама часам праклёны былі, бо карацей сітуацыя, пра якую распавядаў гаспадар Вінцук, што гарод у бабцы, разумееце, ёсць, так? Ну і стаіць там ейная хата на канцы гэтага гароду. З іншага боку, то бок далёка, трактарыст праехаўся, а што ён там рабіў? Падаецца, ён проста праехаўся, заехаў коламі на гэты гарод. Вось, і бабка гэтая пабачыла, паляцела да яго і крычыць, што каб табе пасля смерці могілкаў накапалі такіх, як ты мне ў гародзе накапаў сваімі коламі. Штосьці падобнае было. І бляха, гэта проста як з жыцця, разумееце, просто адразу перанесла мяне вось гэтая фраза у той момант, калі я жыў у вёсцы вось там па 2-3 месяцы.
Так, добре, дійшли. Сонце як там? Ще високо. Тяжковато йти, бо ми стомлені надто. Раз тяжар, який на плечах собі несем. Але ж треба подумати, як його позбавитися. Мені вельми придався б заплечник зараз, ось коли ми так по гэтых будем скакать по тросах. Заплечник бы нас урятовал бы, это плюс 5 килограммов. Але, на жаль, поки його не маємо. Покуль та скоро висохне, ми знайдемо собі все, що треба. Усі бункери гэтые. І, мабуть, уже будем збиратися на аеродром там, на зону забрудженую. Туди ось у той бок. Бляха, вишенька. Завсюду вражує. Так, дівчина, я розумію, що стомлена. Але ми вже дійшли, I'm бачиш? not sure I can carry much more. А нам більше не треба нести. Ось те, що є, уже добре. Так, тут ще на висті буде у нас рештунок некий там у шафці, я пам'ятаю, ми покидали. Ух, бляха, вигляді, тут ще світло, тут можна йти, не запалюючи ліхтара. Аж морить. А я тут завсюди ліхтара включав. Не було навіть моменту ні одного, как не включав. Ого. Но я не веду, что тут ось так ось. Все бачно. Так, слухала моўныя падкасты вячоркі, калі толькі пераходзіла на беларускую, ўспамін разблакаваны. Не, ты што? Спадар Вінцук для мяне гэта ікона. Я вельмі яго паважаю, гэта просто number one на ўсе гады. Бо памятаю, што ў школцы, калі навучаўся, ён выдаў кніжку пра пагоню, пра паходжанне нашага гербу і сцягу. Wonder Ось. if I can drop any of this. Якая трапіла ў рукі. Уяві сабе. 91 ці можа быць другі год. І я з тае пары яшчэ памятаю гэтага чалавека. Так, як тут? Тут направо. Валера, нават у гэтым калідоры бачна. Няхай сабе не ўсё, але вось нейкія абрысы ёсць. Сходы нават відэо бачныя зараз. Так, ну все, я помылился. Давай включим ліхтар. Так, есть помылочка, есть. Ось так. А зараз як все бачно. Треба, подається, мне постоять у тембри. Ось і все. Так, тут дровы есть, крышечку, тут бочка для вогню. Так, о, мы сюда перенесли. Гэтые, о, бляха. Так, тут крыху одежи и все. Не, это не то, что я хотел. Давай поглядим. 42 килограмма. Не, мы ніколі с такой колькостью хабару не переводим.
Давай думать. Давай думать, что мы можем зрабіць. Правады і ўсё гэтае нам па сутнасці не трэба. Праз тое, што мы аднавілі ўсе тыя вежы, якія нам неабходна было аднавіць. Так, брала ў яго інтэрв'ю для Акадэміі студэнцкага лідарства УЗБС. Было няўтульна размаўляць па-руску, па-расійску, а затым падумалася, чаго б і не, і з тых часоў на расійскай больш не размаўляла. Малайчына, ухваляю. Ухваляю, гэта вельмі добра. Так, слухайце, ну, ёсць відавочная праблема праз тое, што надвага. Нам трэба вельмі важна, нам трэба скараціць да 35. 2 літры бляшанка гэтая. Праз тое, што ў нас там трос вісіць. Во. Вуголь скидать. Я не хочу вуголь скидать. Вот сюда давай скину. Султаны гэтые. Так, 37,6. Их вуголь. Нам патрэбны вуголь. Як не круці. Бляшанку вось гэтую кукурузу мы можем з'есці, вядома. Heavy. Кто там раве, где раве? Говорят, что схованка недзе была, мы ее знаходили, не знаходили, я ось не памятаю. Мы его даже не обшукали. Ага. Цікаво. Так, все, ходим на щелину, на переходную. А там ралли встромить, пойду закину больше. Давай. Передавай ему витанки. Мы сегодня, до речі, не будем долго стримить, недзе до 13 годин только по польскому часу. Бо есть у меня пильная справа одна. I'm not sure I can carry much more. Тим сюди зараз назбираем собі ще кори, поки ми будем тут лягать спать. Прачнемся, то будем вырашаць. Што мы будем рабіць з гэтай надвагой, адзінае толькі я вельмі спадзяюся на тое, што нам нічога падобнага на завіруху не перашкодзіць сысці. I'm gonna need to rest soon. Так, дзяўчына, так. Зараз адпачнем. Спачатку ось у пячору скінем усю гэтую надвагу, усё, што нам не трэба патаскаць з сабой, потым прабяжымся, пазбіраем дровы сабе, гэтак далей, распалімся. Не ўпэўнены, што ўжо распалімся з дапамогай сонца, але у любым выпадку хаця б запалачку адную выкарыстаем. Ну вось.
будзем лягаць спаць потым. Так. О, яшчэ гэтае трэба пазбіраць. Мох. Ну, як добра, слухайце, ветру няма. Шыкоўна проста. Ось зараз бы зрабіць гэты пераход да бухты, да таго сховішча. Гэта было б лепшае. Ай, зусім маленечкі кавалачак. А вось гэты не. Так, што ў нас тут? Скуры аленьі. Ой, добра, як. Можам сабе тут Getting dark out here. адрамантаваць все, што неабходна. Так, па-першае, раскладаемся. Чаму не хочаш? Вось так. Расклаліся. Сюды мы сыходзім, пакідаем усё, што нам зараз не з'яўляецца неабходным. Гэта скідаем. Медыцына гэтая. Давай гэтая мы бліжэй сюды. Сюды, так. Адзежа для цяпла нам патрэбная. Гэта пакуль што сюды. Вады сюды. О, та боже. Так, далей інструменты. Вось гэта больш важна. Вядома, што гэтае. Вось гэтае. Пакласці сюды. Так, инструмент. Это можно потягнуть. Вот это скинуть. И вот это дробези потягнем с собой. Так, и это нам не трэба. Это, калі што, мабуть, мы знойдем нейкага оленя, то можно будет зрэзаць кавалак мяса. 22. Давай вот это все. Дается, можем вести так. Это 80 граммов выпьем. Пойдем збирать. Тут усе наш кавалачак добры. Шипов еще 2 есть. Так, мы збираем дровы, мы збираем кору. Так, цікаво, до речі, що оленів не зустрічаємо. Поки що. І дров ніяк маловато. Чому? Мне вже прийдеться ось гэтай галлё лупить. Так, там на конце ще було бярозку, я пам'ятаю, падала 1-2. Ну, як по шансу, вядома. Уже вочы заплюшчуюцца у дзяўчыны. Няўжо мы недавно тут былі, слухайце, ні галінак, ні кары. Ну, у гэтай частцы, вядома, яна была рэдка. Тым не менш. О, Візантик, вітанашкі, рады бачыць. Нам такой зімы не ўбачыць? Ну, гэта чакай, можа яшчэ нам пашанцуе. Яны ж гэтае надвор'е, яно як вагі. Яно то ў левы бок, то ў правы бок схіляецца. Так што усё можа быць. А з іншага боку, збірай грошыкі, ды едзь куды-небудзь. У Шпіцберген, напрыклад. О, там зіма добрая.
Тут, мне падаецца, мы збіралі рагоз, не? Так, мы тут хадзілі каля... Ага, глядзі, не збіралі. Значыцца, збяром. Бо гэта вельмі карысная энзем. Так, все, ходим сюды. Где кара гульня? Во, дякую. Во, малайчынка. Глядзі, насыпала колькі. Тут ще галінка. Тут маецца цудоўненька. Так, наверсе нічога. А ўнізе? Ну, так, па шчырасці, не багата. Не багата, звычайна больш. Звычайна, мне падаецца, тут лёгка 7 кавалачкаў знаходзіцца кары, зараз трохі менш было. Так, все, ходзім налево. Толькі засталося дровы падабраць, якія мы прапусцілі. О, праміргаў у гэты момент. Так. Все, Сонік схавалася. Так, готово. Нам трэба толькі што? Ежы крыху маецца, вогнішча распаліць. І вады тут даволі багата, але ж. Хай будзе больш, правда? Хай будзе больш. Бляха, я ж походники скинул, я уже спужался. Думаю, куди поділися? Так, ХП обновлять нам не треба. Там зараз на кольки. Падаецца 2 разы. Не поспеем. На 2 годинки вот таким выпадку поставим. 2 литрики воды. И будем лягать спать. Вот так приблизно. В этом под деревом был у нас, но все равно не крабик обыгралася. Ой, штось там у меня кипить. Штось ще тут. Под текстуры провалились. Зауважили? Недзе тут ще одно. Дякую Богу. Все подобрав. Так,
Давай воду, пол-літрики. Усё. Дай подумать. Нам треба... Так, гэта... Сюды, адпаведна, гэта мы ўсё скідаем. Гэта мне ўсё трэба. Не, тое, што пакінуць, не трэба вырашаць ужо раніцай, калі мы будзем цалкам адпачыўшы. Я спадзяюся, тут нічога не знікла пад тэкстуркамі. I wonder if I can drop any of this gear. Шкада, што я вось зараз не адрамантую сабе тое, што б хацеў адрамантаваць, бо ў нас... Ой, дзе, ну чакай. Вось гэта 84, чакай. Во, нагавіцы, 55. Амаль градус мы згубілі, праз тое, што нас пагрызлі ваўкі. So tired. Так, колькі у нас тут? Да расплаўлення 3, а потым... 42 хвілінкі. Ці яно не выпарацца, пакуль я буду спаць? Гэта цікава. Добра. Так, што па вадзе 3? 14. Лягаем сюды. Так, гэта мне таксама патрэбна. Падымаем. І давай на 7 гадзінак. Адпачнем. Так, як мы тут? Ноч, дарэчы, добрая. Бачыце, ясная. Я б сказаў, што ўсё пакуль што выдатна. Так, у нас амаль што раніца... Ну давай так, 3. Ха! Паскудство. Ты подумай, ну. Так, ну давай вызначым. Мы зараз маем 35, нам 4 кілаграма трэба скінуць. Што ж мы тут пакінем в этой пячоры? Вады трэба пакідаць. Спадзяюся, гэта зразумела. Зараз пайду бахну кавалак мяса. Так, дарэчы, мы сабе ведаеце, што зараз мы адрамантуем нагавіцы. Вот што я зараз зраблю. Я ж просто паклаў сабе ось і гэта, і мы зараз адрамантуем, а ўсё лішняе скінем. Галоўнае, каб дзёўчына не ўпарола. Не ўпарола, малайчына. 87, цудоўна. Давай астатняе сюды скідаем. Шыкоўна. Вады дзеўбанулі. Так, вось гэта падымаем. 38, 26. Трэба 3 кілаграмы з паловай скідаць. Так. Чаму я раскладваць зараз буду? Праз то, што мы будзем спаць. Бо у нас яшчэ наперадзе вялікая даволі дарога, шлях. Прайсці. Так, што мы можам пакінуць? Што мы можам тут пакінуць? Інструменты? Не, інструменты я з сабой усе буду браць, усе буду цягнуць. Это не той выпадак, што мы штосьці тут з інструментаў пакінем. Гэта, вядома, 37 можна у нас рагозу. Медыцына. Гарбаты і ўсё такое. Амаль што кілаграм. Нам трэба 2 скідаць.
паўкіло вось гэтага лайна. Султан гэта трэба скінуць. Если можем. Вугаль. Адзінае, што пакуль што ў галаву прылятае, гэта вугаль. Так, бярозку давай. Сярэдзіна дня, заўважце. А нам трэба ісці туды адпачыўшымі. Так, бачце, бярозку перапрацавалі, уже стала кілаграмам менш. Добра. Так. Ну, добра, давай так, паспрабуем. Не, мало. Мало. Давай яшчэ адзін. І калі вось так. О, вось так не спусцімся. Цудоўна. Ну што? Ну, нічога. Шкада, але нічога. Так, ну яшчэ. Спробуем сон. Ухо задувает. Все зникло. По воде литрек. По... Ага, 800 граммов что. Ты погляди, бляха. И что у меня на 800? Чему я так подлечу? Первого, потому что я дурень, вот что. Так, гарбату мы можем себе запарить там. Пять, так, застаецца 36. Гэтых 5, гэтых 4. Давай вось так зробім. Што яшчэ засталося? 300 граммов. Это вуголь. Все, ходим. И мы апошняе мясо з'едаем. Не вельмі гэта разумна было дзеянне, але... Калі што. Все, зараз паўзем вниз. Там нас сустрэнуць ваўкі, бляха. Абы гліха. Лишь, бляха, слухаць, вось зараз мы прыйдзем, лакацыя будзе незачышчаная з мядзведзямі, з ваўкамі, з усімі пумамі і гэтым далей. Ну, будзе цяжка. Гэта мне трэба будзе адразу ісці, адразу паляваць, у божах, ну каб толькі надвор'е дазволіла, каб толькі усяго хапіла. Угільчики. Так, тут апроч тросу то нічога нема, і там один ще олень ляжить. Перед виїздом з локації. Все.
кавалачым добрым. Трэба падумаць, можа цені праляцелі, а калкашоў не бачна. Трэба падумаць, як лепей зрабіць. Так, гэтага аленя мы чапаць не будзем, пакуль што. Хай ляжыць. Рагоз таксама у нас хапае. Тут штосьці будзе з інструментаў ці не? Не, нічога няма, таму іх хадзем. Хай гэта ўсё застаецца, бо калі нам спатрэбіцца ежа і ўсё такое, мы з гэтым скарыстаемся, а пакуль што яна нам не трэба. Можна ісці. Ось, і яшчэ раз паўтару, ідэальна было, калі б нам удалося зараз упаляваць тут драпежнікаў усіх. Я вось хоць заб'ю, але не памятаю, дзе гэты бункер на гэтай мапе знаходзіцца. Так, звычайна у нас тут ваўкі бадзяюцца. Але штосьці я іх не бачу. Звычайна іх тут два. Так, бледная бухта. Пума ёсць. Пума, наколькі я памятаю, звычайна там унізе. Там ёсць пераходная пячора, плюс-мінус яна там. Так. Давай думай, тут што у нас бываюць ваўкі. Вось адзін бачу. Трэба ад яго пазбаўляцца, бо вось тут у нас будзе база асноўная. Бляха, вецер душыць. Узнець за пагоркам другім. Ідзе ты? Во, так, ході сюди. Може тебе так упалюватися, не? Так, а зараз ми їх упалюємо, у нас хоча б тут м'ясо буде. Зліва. Блять. Паскуда, чомусь я тебе раніше чув з правого боку. Ці ви тут трох, все дитё. Сука, ну-ка поглядzi на гэта, ну. Так, или что? У меня нема. Повязки, я, конечно, не подумал усім про повязку. Я не подумал про повязку. Да вядома, что тебе трэба, гэта аптека, але ж... Блять, дурны я просто не могу себе. Мы тканину всю покинули. Блять, боже. Я нават пакуль што вось паранены не могу трымаць слух. Тканину всю мы скинули там и не зрабілі сабе повязки. Ой, блядь. Еще стрела полетела низко так. Треба ранее стрелять было.
Ідзі ў пекло, слухай. Адчапіся. Карацей, план зачыстыць лакацыю з першага дня заходу правалілася. Right? We have to stop that У bleeding нас somehow. хп нема. Дзе тут уваход гэты? Ну, блядь, дзе двера? Во. Давай, зачыніся. Так. Тканіна якая-небудзь шукай. Твою мать, просто. У меня 2 кровотеки. Растяжение одной О, боже мой. Так. Книжка. Тут тканины нема ніякої. Капцы ён надаваў мне люлей. Так. God, I'm gonna bleed out soon. Повязка. Очмуреть просто. Прямая справок не вылечится, его не пройдет самостоятельно. Так. Антисептик альбо гэтый. Трэш просто, бляха-муха, ну. Ці ж можна так было. І нема гэтай шыпшына. Моху нема. Блядь. Усё. Можно выдохнуть. Только инфекция засталась и растяжение. This pack is getting kind of heavy. Тялок ёсць, добра. Шмурыць. Шмурыць, вось гэта я папаўся. Чаго больш нема? З гэтымі ваўкамі абоссанымі. Так, трэба гарбатку рабіць. Трэба рабіць гарбатку. Запалю. Так, у мяне ёсць паліва. Так, у мяне ёсць кніжкі зараз. Ваду, гарбату.
Усё гэтае трэба зараз рабіць, гэтым займацца пакуль. Спадзявацца на тое, што ў нас інфекцыі не будзе. Oh, yeah. That's a good one. Так, давай бярозку. Так, у нас вагельчик ёсць, але спачатку давай кніжкамі скарыстаемся. Так, добра, пакуль што вось так, расплаўленне ўсёй гэтай ёсць. Кладземся спаць. Бля, вось гэта я трапіў, канешне. Хвилин до закипания. I'm not sure I care much more. Як у нас тут обновление здоровья есть, ризика инфекции. Так, унизи былиш. Унизи былиш. Так, мається на увазі були мох. Давай ще 2 літра. Это будет с собой. Чекай, зараз лишнє всю подкладку знищу. Инвентарь, одежда. Збираем. Мне потрібно той мох. Яке там що есть. Feels like night is coming. Ну ось знову, зараз зянь не буде. Яна кажа пра гэта менавіта. Так, чекай, кудысьці куды пайшоў. Вось мох вісіць. Не хочу на його зараз лізти. Нам потрібна одна пов'язка, значить поки що її скористаємося. Так, на долі була скриня ніяка чи ні? Єсть. Пустая, на жаль. Так, як тут у нас справа 33 хвилинки есть. Так, сюди. Было б добре, калі б усё склалася, за гэты час папаляваць тут на іх. Мабыць бы, хапіла бы часу нават медведзяў паляваць. Придется троху потрымацца.
Так, усе негатыўныя эфекты зрабілі. Трэба будзе аднаўляць здароўе зараз. Адна гадзіна толькі мы яшчэ вугалем можам, дарэчы. Так, мы так і будзем рабіць пакуль што. Ложимся спать. Вось, каб мы гулялі на пакутах, я б ужо адляцеў шмат разоў. Я ўпэўнены ў гэтым. Мне б гульня гэтага не выбачыла ніколі. Так, як там у нас? Нейкія спогады ёсць? Ці яшчэ няма ў нас? Гэта бачыце дзе? Так, мы калі што, спускаліся зараз вось адтуль. А гэта туды. Гэта там, дзе пума. Гэта там, дзе пума, наколькі я вось так зараз узгадваю, што я шукаў калісьці вельмі даўно. Бункер. Нам трэба лезці ўніз. Так, там кансервны завод. І там ёсць вагончык. Недзе ў вагончыку трэба будзе перачакаць да ночы і знішчыць усіх драпежнікаў там. Ух і задачка. Ух і задачка. Так, все, тут нічога не працуе. Тут усё працуе, трэба дадаць толькі паліва. Мы пойдемся спаць. Ну, недзе траціну хп мы адновім за гэтую ноч. Ёсць такое адчуванне. Зараз мы толькі вось паглядзім, колькі ў нас. Так, гадзінка ёсць. Давай паспрабуем 1,5 літрыкі. Вось так. І лягаем спаць. Бо ў любым выпадку заўтра нам трэба пачынацца забіваць гэтых ваўкоў. Безумоўна, і лутаць з іх мяса, гатаваць сабе. Вось тут, на гэтым месцы, маецца на ўвазе. Каб у нас быў нейкі прыпас. О, закіпела. Цудоўна. Просто цудоўна. Так. Так, выдатна. Ці ёсць у нас яшчэ гарбата? Не, няма. І, дарэчы, бярозавай гарбаты больш не зробім. Это мы збіраем. О, палова хп. Палова хп, гэта добра. Усё. Так. Давай пап'ем. Колькі у нас да ранку там яшчэ? Не, небагата, дарэчы. Так. Зараз, одну хвілінку, вибачаюся.
вернуліся. Так, па ежы у нас што засталося? Вось гэтая дзвярача. Ці скідаць, ці не скідаць, я вось іх думаю тут, каб быў нейкі прыпас, хоць нейкі прыпас. І гэтая, дарэчы, вось гэтую бляшанку трэба з'есці. А з іншага боку навошта? I wonder if I can drop any of this gear. Галоўнае не класці яе нейкую скрыню, каб яна не знікла. Так, все, бляшанкі ёсць, гэта ёсць. У нас па ежы чего? 37 рагоз маецца. Тому мы пратрымаемся, правда ж? Так, давай гадзінку чакаем. Гэта было мало. Ось так уже лепш. І там ветер нейкі, бля. Бля. Да ну. Так, добра, вода ёсць, ежа ёсць. Дзень мы пратрымаемся. Так. Книжки все спалили. Дров нема. Так. Мне не падабаецца, як тут стаіць вось гэтае паскудства. Так, а ложек, як тут? Хай тут будзе. А, выйсці нельга. Зразумела. Так. Ну что, паскуды блохастые, где вы там? Вымыгли носа, обморозили, побегли назад. Бо надто уже холодно. My fingers feel numb. If I don't warm up soon. Can you eat trees? Because I'm gonna.
Так, давай робить повязку. 2. Так, шипшину так само можна приготувати. Добре. Так, покуль что все. 7 тканины у нас. Одну можно скористать. А откуда у нас 7 тканин з'явилось? Просто что я разобрал одну и эту. Подкладку. Її треба 6 тканин, так, і 5 гэтых, щоб повернулася там нейкая колькость. Зрозуміло. Ну что, краху полепшилось, так? Минус 20 полепшилось. Вот это я сказал, ну. Бляха-муха, минус 20. Это знатно холодно. Але сядзець тут не варта. Тут трэба ісці да вежы. Падаецца. Давай, каб зарыентавацца. Што, мне вугільшка няма? Нема. Замаляваць. Каб можна вам пахваліцца было, бачыце, мы тут. Вось, дзе пума, вось туды на нас накіроўвала рацыя. Так, давай наступным чынам паступім. Сюды скінем усё, што нам пакуль што не трэба. Так, запалачкі. Хай будуць, гэта хай будзе. Так, штось у нас занадта мала адзежы, не? Так, вось гэта пакуль што сюды. Гэта трэба займацца загастрэннем, дарэчы. Там жа ж на гэтай ёсць магчымасць загастрыць, калі паўночнае ззянне на кансервным заводзе. Так, гэта патрэбнае ці не нам? Не, наколькі я памятаю, не патрэбнае. Скідаем. Кацялок таксама. Бляшанка ж маецца у нас ці не? Бляшанкі няма. Кацялок тады з сабою. Ну, пакуль што і ўсё. Пакуль што ўсё. Так, давай граемся і трэба бегчы. Трэба бегчы туды лутаць станцыю. Ну, вядома, забіць ваўкоў. Каб тут панаваць на гэтай частцы мапы. Вось, таму што вось тут у нас куды яно ідзе? Ось сюды падаецца на правы бок спуск. Сюды у нас шлях да кансервнага заводу. А вось гэтая частка мапы і на верхняя. Мы на ёй павінны панаваць. Все, побегли. I'm gonna need to eat soon. Насколько я памятаю, тут налево ничего не было. Все было. Терус не было.
Тут рельеф такі яшчэ, бачыце, каб прыхаваць, што да мяне падкрадаюцца ваўкі. І ўсё такое. Галінкі мы пазбіраем на адваротным шляху. Тут олень. Добре, калі будзем бадзяцца, то залутаем яго. Пакуль што няма магчымасці, няма часу. Did I Добре say було б ще I шипшину hate being собрати. cold? 'Cause I really do. Так, олень живий, добре. Унизе мертвые, тут живые. Значит, мясо у нас может быть легко. Too cold. Так, насколько я пам'ятаю, волков тут не было, але все равно треба бути осторожним, мабуть. Ніяким чином занесло. Все ж таки криху гульня непредказальна може бути. Чого? Так, все, ходим выше. Ось недзе тут карацей будзе наш бункер под героем. Боты. Добре, фальшфейер. This pack is getting kind of heavy. Код. Код ёсць. Значыцца, мы можам загастрыць, пайсці туды, калі будзе паўночнае ззянне, на кансервны завод і загастрыць нашы інструменты. Гэта добра. Гэта нам вельмі патрэбна.
больше ничего. Сметница только тут в этом покойчику. Угу. Так, ну, нічого не поробиш. Трошки лоту було, і гэтага дастаткова. Так, давай поглядим, что мы можем поесть еще. Так. Кое-что хопить, лепше волков полутать. Бярозовой коры, на жаль, на гэтым узроўні нема. Наколькі на гэтай локацыі нема. Наколькі я памятаю. Так, ложек. И ложку нема тут. Блин. I'm not sure I can carry much more. Так, ідем сюди. Подається, больше будинку тут не було. Холера, як же ж холодно. Минус 11. Так, нема нічого. Так, давай сыграемся в таким выпадку. Ну, я с собой гэтую взял. Ну, хай будет. Зараз отхиляемся. Пришли. В сенсе отогреемся, отхиляемся. Бля. Да ты жартуешь. Да. Цяжка атрымаецца гэтую локацыю і лутаць, і чакаць паўночнага ззяння, і змагацца з драпежнікамі. Тут іх багата, дарэчы. Там на кансервным заводзе каля што 6-7 ваўкоў заўсёды бадзяецца, і яны агрэсіўныя, то бок. Пастраляць нам прыйдзецца багата. Але абавязкова іх пастраляць, інакш нас будуць грызці яны пры кожнай магчымасці. Потым трэба будзе ісці туды да вагончыка, там ваўкі 3 і пума. І потым не забыцца яшчэ, што лепш за ўсё будзе знайсці мядзведзя. Таксама яго забіць. Бо ён можа прыйсці туды, дзе... Малаверагодна, але ўсё ж такі можа прыйсці туды, дзе бункер. Гэта будзе па прыярытэце наша найменшая задача. Капцы, бляха, усіліць. Жудасць. Гэта просто жудасна. І яшчэ наверсе 3 ваўкі. Так, трэба падумаць, як нам тут выжыць. Так, давай з'ядай гэтыя чыпсіны. Вады небагата. Так, давай так. Ну, нібы яна ўсё яшчэ ёсць, правда ж? Так. Мяце. На жаль, але мяце. I wonder if I can drop any of this gear. Давай чекать. Ужо вечер, калі што. Захраслі тут крыху.
Ну. Добре, скачем, бежим. Бежим. О, доволі тепло. Що добре. То, що тепло, то і добре. Значить, це ми можемо альбо оленя залатати, але я по оленю латав тільки коли позбавився вовков. Бо небезпечно буде їсти з м'ясом, со скурою, вантробами до вежі. Не дірову готову румкачу. Man, this pack is getting kind of heavy. Тяжко тобі, дівчина, усім тяжко. Що ти хотіла? Так, во, по-моєму низе. А я на том реве поки що. Это олень. Гойся тут. Притримаємося сюди ближей, бо вовки, звичайно, тут водяться. Все. Так, видите, зараз не буду подниматься на вежу, але я покину одежду, яку ми зараз знайшли біля обходу. Не обкиленная, ни холера. Давай тут так, в это скидаем. И гэта, и вот гэта. О, и все. Так, одну на всякий выпадок возьмем. Пойдем, задача у нас зараз полювати як мога більше вовков. І акурат таки ми їх опалюємо, кладемося спати, на гэтым стрим скончим. І ветер роздумається потиху. Трава ворушится. Доволі моцно. Тут. Ідеш ти, мой несябра? З правого боку так само був один. Ну что, где ты, серый? Шары выбачаюся, а вось он. Удалечення, але бачно.
сюди піднятися. Поглядіть, ось тут хто стоїть. Угу. Як ми удало сели, а? На кукишки. Нічого, зараз ти подохнеш. Бо це було критичне поранення. Для його. Хто там у нас лежить? Так, там лежить олень, добре. Слухайте, у нас ще є багато паровозу. Це приємно. Так, усе ж таки тут було 23 вовки ось. Ага, 41 хвилинку. I'm not sure I can carry much more. Как тебе лихо, бляха, з витим надвор'ям. Так, слухайте, а тим часом у нас 6 стрелок. Одна зараз зосталася у вовку, який, хоче за все, помре доволі хутко. Але нам його все одно треба буде знайти. Більше ми можемо, у нас стаміни до холери, так. I can't feel my feet. О, Боже. Нам треба буде знайти ще вовка. Чому я це питання зараз підіймаю? Просто, що нам треба як наймінімум 8 стрелок, а кому завалити. Wait. I'm so cold. I'm warming up a bit. Ну, відповідно, знайти вовка, який збіг. Зараз хутенько подимаємося. Наверх нас чекає приготування м'яса і теплий ложок. I could eat anything right now. Зараз. Все буде. Ми за гэтым повернемся. Все, тепленько. Так, сюди ходи. Ось ти, і ось ти, і ось ти. Так, добре. Сюди ходи, ось гэта клади. Выдатненько. Так. Одное. Но мы тут будем. Безумовно, мы тут будем готовить зараз ежу. Мы унізе не будем распаливать вогнище. У нас на вопрос немає для гэтага ресурсу ніякого. Come on, little fire. Так, значит, двух волков мы забили. Тут стало больше беспечно. Perfect. Але. Готуємо. Так, ось. Вугольним.
сказалі, гэта стратэгічны наш запас. І ўсё. Як у нас з вагою? 33 пакуль што. 31. Уніз, калі пойдзем, нам трэба будзе ўзяць лук новы. Я лепей так зраблю. Дарэчы, гэта таксама трэба забраць, бо мы будзем рабіць сабе стрэлкі там унізе. Так, 30 хвілін там было намалявана, правда? Зараз толькі я інструмент скінуў. Інструмент, ось гэты, ось гэты. Это каб дровы падняць і адзежа, якая там унізе засталася. Непрыязнае надвор'е, слухайце, непрыязнае. Пойдем наверх. На сёння нам гэтага хопіць уже. На завтра мы залутаем, завтра маецца на увазе на наступным стрыме, мы залутаем сабе алені, які там ляжаць, ваўкоў гэтых двух. Так, падрыхтуемся да спуску, пры гэтым пры ўсім мы добра так адпачнем і адхіляемся, і ўжо пойдзем уніз. Пойдзем уніз, тут гэта хай сохне. Сёння блага. Так, готовності 7 хвилин. Ось так, подъели, цудовно. Сподіваюсь, ідзе вже не было смачно. Так, 22. Мне треба поглядеть, что мы можем разобрать з гэтай одежи. Капелюш гэты 40 хвилинок. Зато 4 тканины. Так, давай пакуль што вось просто сюда гэта скинем. Дарэчы, я не скинул плушч. Так. Давай, каб ён у нас не ляжаў. Я его тут покину. Так, ну і трэба будзе трос замацаваць на вяршыні. Добра, так. І яшчэ пад'ем. Ой, супер, ай, смачна. Так. Готово. Я готовы класціся спаць. 1,5 гадзінкі ёсць, а можа не, можа лепш будзе. Глядзі, вось так, оп. І вось так, хлоп. І у ложак. Кладземся і ажно на 7, правда ж? Так, на 7. Нам гэтага дастаткова будзе. Вось. Таму што мы прысычаныя, мы смагу спатолілі і мы гатовыя. Усё на гэтым. Карацей, зараз мы яшчэ смагу сабе. Чакай. Пітная вада, так. Давай возьмем кацялок. Яшчэ кладземся спаць. Чаму? Так або што не лёг. Мы ўжо ўсё. Мы ўжо адпачылі. Холера ясная. Так, значится, вось так. Ага. І вось так мы захоўваемся. На гэтым мы скончылі. План, я спадзяюся, на наступны стрым задаволіць. Мы зачышчаць будзем гэту лакацыю. Менавіта гэтым. Я не ўпэўнены, што мы паспеем і зачысціць яе, і упаляваць пуму, і знайсці бункер. Усё адразу, але зачысціць павінны. І аднавіць яшчэ запас стрэл. Вось гэта вельмі важна. Усё, на гэтым мы скончылі. На Твічы мы пойдзем у рэйд. Там казалі, што Ралеф стрыміць. І хто яшчэ? Урису, чистый кайф, колбаска с посылки, боже, кто такая? Илюся. Добре, пойдем до Ралефа, тим не менш. Пойдем до Ралефа і
Сустрэнемся з вами заўтра. Заўтра павінна быць 2 стрымы. Я спадзяюся, што так адбудзецца. Увечары ў нас калабарацыя з Шагрэйлем і ўсе на месцы. Так што усім дзякую за прагляд. Як заўсёды падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Побачымся заўтра ўжо. Усім пакуль.